Пра тое, адкуль пайшла традыцыя фарбаваць яечкі да Вялікадня, ёсць некалькі варыянтаў легендаў. Усе яны звязаны з воскрэшэннем Хрыста. Па адной з легендаў, чалавек дапамог Хрысту несці крыж і пасля гэтага знайшоў у сваім кошыку чырвоныя яечкі. Па другой легендзе, яўрэйскія дзеці кідалі на труну Хрыста каменьчыкі, а гэтыя каменьчыкі ператвараліся ў чырвоныя яйкі. Яшчэ паводле адной легенды, жанчына ішла ў царкву ці ў касцёл і сустрэла Хрыста. Пасля таго, як ён паглядзеў у яе кошык, усе яечкі сталі чырвонымі. А ёсць яшчэ адна легенда, што Ісус сустрэў хлопчыка, сына таго чалавека, который яго распінаў. І калі хлопчык папрасіў у яго яйка, то Ісус прапанаваў сказаць: «Христос уваскрос». Хлопчык так і зрабіў, за што атрымаў чырвонае яйка і наказ заўсёды фарбаваць яйкі ў чырвоны колер на Вялікдзень. Але насамрэч навукоўцы лічаць, што традыцыя фарбаваць яйкі з'явілася нашмат раней, чым рэлігіёзныя гэтыя легенды. Проста рэлігія прыстасавала паганскія сімвалы, вось яечка як сімвал тога нечага нежывога, з чаго з'яўляецца жывое, да сваіх легендаў, да сваіх паданняў.